Вітаем вас! У эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 10 чэрвеня і далей у праграме агляд адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Пачнем са значнай фестывальнай падзеі. Сёння ў Маладзечна ўжо ў 16 раз пачынаецца фестываль беларускай песні і паэзіі, адзіны музычны форум, які мае статус нацыянальнага ў нашай краіне. Сёлета фестываль прысвечаны 75-годдзю з дня нараджэння легендарнага песняра Владзіміра Мулявіна, збярэ разам вядомых кампазітараў, паэтаў, выканаўцаў і лепшыя прафесійныя калектывы Беларусі. Падчас фестывалю публіцы будзе паказаны спектакль «Пясняр» драматычнага тэатра імя Горкага. І, канешне, галоўнай падзеяй фэсту стане конкурс маладых выканаўцаў эстраднай песні, які пачнецца сёння. Насычаная праграма дазволіць адчуць усю прыгажосць беларускай мовы, дакрануцца да вытокаў роднай паэзіі і музыкі. А прафесійнае журы па выніках конкурсу назаве лепшага маладога эстраднага выканаўцу. Далей у праграме значная балетная прэм'ера. Сёння ў беларускім дзяржаўным музычным тэатры другі дзень прэм'еры балета «Клеапатра» на музыку заслужанай артысткі Расіі, кампазітара Яльсат Шайдулавай. У аснову лібрэта пакладзен лёс адной з самых вядомых у гісторыі фатальных жанчын – Клеапатры. Больш 2000 гадоў вобраз легендарнай царыцы не губляе сваёй рамантычнасці і загадкавасці. Вобраз Клеапатры налічвае дзясяткі ўвасабленняў у тэатры і кіно. Наш музычны тэатр упершыню ў сваёй гісторыі вырашыў увасобіць у жыццё гісторыю вялікай царыцы праз мастацтва балета. Сёння падчас прэм'еры публіку чакае маляўнічая харэаграфічная феерыя, гарманічнае спалучэнне сонечнай і лёгкай музыкі і класічнай харэаграфіі у пастаноўцы прызнанага майстра балета, народнай артысткі Азербайджана Медзіны Аліевай. А заўтра маштабнае міжнароднае свята балета распачнецца ў вялікім тэатры Беларусі. Ужо ў трэці раз доўгачаканы праект «Балетнае лета ў вялікім» прадставіць гледачам класічныя і сучасныя пастаноўкі з удзелам зорак сусветнай балетнай сцэны. Больш падрабязна пра сюрпрызы сёлетняга балетнага лета зараз будзем гутарыць з госцем нашай праграмы. Сёння ў нашу гасцёўню завітаў мастацкі кіраўнік беларускага балета, народный артист нашей краины Юрий Троян. Юрий Антонович, очень рады видеть вас в студии нашей программы накануне такого грандиозного, ожидаемого события. Балетное лето в Большом завтра открывается. Открывается долгожданной премьерой балет «Поладовая Бюляглы. Любовь и смерть». Насколько я знаю, постановка очень непростая. Национальный азербайджанский эпос, очень философский. Как вообще работали с подобным материалом? Балет делает молодой белорусский хореограф Ольга Костель. Это абсолютно оригинальная наша белорусская версия. Работа сложная, потому что существует определенный национальный колорит в этом балете. И мы не гонимся за тем, чтобы изобразить азербайджанские танцы. Мы в этом все равно не мастера. Мы хотим говорить о каких-то вечных вещах. К примеру, имена главных действующих лиц этого балета. Главного героя зовут Азер, а его любимую, главную героиню зовут Байджан. Из двух этих имен состоит название государства. И это уже сразу рассказывает, о чем этот балет. Работа очень интересная, очень сложная для нас. Много молодежи участвует. Большинство главных наших ведущих солистов. Читала, что конкретно в этом балете очень много ударных. Есть отдельные номера, построенные только на ударных. Для белорусской публики подобное сочетание балета с музыкой будет непривычным. А мне нравится. Это очень интересно. Это не какие-то слащавые, романтические дуэты или вариации, а это серьезные танцы. Читала, что композитор приезжает на премьеру. Да, конечно. Он много внимания уделяет этой постановке. Уже несколько раз был у нас. Приезжал Полад Бюляглы, смотрел, как идет процесс постановочный. Я надеюсь, что и зрителю, и ему понравится этот балет. Но я не надеюсь, я уверена. Не единственный сюрприз и не единственная премьера балетного лета в Большом театре. Что еще увидит публика? В фестивале мы, как правило, показываем последние премьеры. Это «Маленький принц», балет на музыку отличного белорусского композитора Евгения Глебова. Я считаю, что постановка этого балета мы отдали определенный долг прекрасному белорусскому композитору. Поставила наша молодая балетмейстер Александра Тихомирова. А я лично очень жду «Маленькую смерть» Иржи Киллиана. Это мы сделали в феврале. У нас была уже миниатюра Киллиана «6 танцев», которые
сбивало с ног любых зрителей. И сейчас мы добавили вторую часть этого вечера, «Маленькая смерть», того же хореографа. Мне очень нравится. Это великолепный образец такой современной пластики, современного прочтения классической музыки. Очень красиво. В предыдущие фестивали были тематические вечера. Был вечер современной хореографии, был вечер хореографии того же Иржи Киллиана, был Джордж Баланчин, насколько я помню. Подобную тему вы будете продолжать? У нас будет вечер одноактных балетов, где будут показаны 2 балета Киллиана. И в придачу акт теней из классического балета Баядерка, чтобы как-то оттенить, показать, какой может быть классический балет, какой может быть современный балет. И будет гала-концерт в заключении нашего фестиваля, где будет достаточно много хореографических миниатюр. Там будут выступать представители английского королевского балета, берлинского государственного балета, казахского балета, азербайджанского балета. Украина будет представлена солистом, ведущим Донецкого театра. Наши лучшие солисты будут там заняты. Я думаю, что хороший концерт будет. Традиционно по окончании очередного балетного лета начинается работа над следующим. Какие-то задумки на год вперед уже есть? Мы начинаем с реставрации гран-па из балета «Пахита». Это одноактный балет, который шел у нас, но потом мы его немножко отставили в сторону. Нужно его отреставрировать, нужно сделать так, чтобы он был опять интересен зрителю. А зритель немножко соскучился по нему, что тоже очень важно. Александра Тихомирова будет делать одноактный балет «Сонеты». Пока это рабочее название, или «Венок сонетов», или «Сонеты». Энное количество дуэтов любовных. Я думаю, что может быть очень интересно. Юрий Антонович, огромное спасибо, что нашли в таком плотном графике для нас время и так интересно нам рассказали о предстоящем событии. Вам спасибо. Я нагадаю, заўтра ў Мінску пачатак грандыёзнага міжнароднага фестывалю «Балетнае лета ў вялікім», які адкрыцца прэм'ерай балета «Палада Бюльбюляглы. Каханне і смерць». Увогуле пра чаканае балетнае лета мы гутарылі з мастацкім кіраўніком беларускага балета, народным артыстам нашай краіны Юрыем Траяном. Далей у праграме галерэя славутых імяніннікаў. І сёння мы пачнем яе з сапраўднай музычнай легенды, спявачкі, якую звалі залатым голасам Савецкага Саюза, а яе песні народным здабыткам усёй вялікай краіны. Сёння магло б споўніцца 87 гадоў Людміле Зыкінай. Яе незвычайны па харастве голас пазнаюць з першых нот адразу некалькі пакаленняў слухачоў. Яна спявала на лепшых канцэртных пляцоўках краіны і замежжа, супрацоўнічала з лепшымі кампазітарамі і аркестрамі. Адлік творчай кар'еры Людмілы Зыкінай пачаўся ў 1947 годзе з усерасійскага конкурсу маладых выканаўцаў. Потым былі рускі народны хор імя Пятніцкага і хор рускай песні усесаюзнага радыё. А ў 1960 годзе спявачка пачала выступаць сольна. Яе гастрольныя маршруты ахаплялі Урал, Сібір, Камчатку, далёкі ўсход і нават паўночны полюс, дзе Людміла Зыкіна спявала палярнікам на драйфуючай крызе. У артысткі быў унікальны талент па-майстэрску інтэрпрэтаваць лірычныя, драматычныя і абрадавыя песні, а таксама выконваць найскладанейшыя вакальна-сімфанічныя творы. Агульны тыраж пласцінак з запісамі Людмілы Зыкінай на сённяшні дзень пераваліў за 6 мільёнаў. Далей звернемся да тэмы мастацтва і павіншуем з 86-м днём нараджэння славутага рускага мастака Іллю Глазунова. Менавіта яго ў Расіі часцей за іншых клічуць самым выбітным мастаком 20-го стагоддзя. Вакол Іллі Глазунова вось ужо некалькі дзесяцігоддзяў не суціхаюць спрэчкі, захапленне публікі суседнічае з вострай крытыкай, а ўсё таму, што галоўнай тэмай творчасці мастака заўсёды была Расія. Больш 40 гадоў мастак прысвяціў цыклу «Гісторыя Расіі» і палотнам, прысвечаным сучаснікам. Таксама у калекцыі майстра ілюстрацыі літаратурных твораў такіх знакамітых пісьменнікаў і паэтаў, як Фёдор Дастаеўскі, Александр Блок, Мікалай Някрасаў і Міхаіл Лермантаў. Акрамя незлічонай колькасці рознажанравых карцін, творчая біяграфія Іллі Глазунова непарыўна злучана і з тэатрам. Ён стварыў афармленне і касцюмы да многіх знакамітых пастановак, у тым ліку да опер «Князь Ігар» і «Пікавая дама» у Берліне і да балета «Маскарад» у Адэсе. У апошнія гады майстар прымае актыўны ўдзел у рэстаўрацыі будынкаў маскоўскага Крамля. А зараз зменім тэму на музыку
музыку і ўспомнім імя кампазітара, які стварыў сапраўдны музычны партрэт 20-го стагоддзя. Сёння спаўняецца 103 гады з дня нараджэння народнага артыста СССР Ціхана Хрэннікава. Лёс падараваў яму яркае і доўгае творчае жыццё, а яго музыка ніколі не губляла сваёй маладосці і аптымізму. У творчай спадчыне Ціхана Хрэннікава 8 опер, 5 балетаў, 3 сімфоніі, 9 інструментальных канцэртаў, музыка для 30 кінастужак і шэрагу тэатральных пастановак. Папулярнасць аўтару прынесла музыка да фільмаў «Свінарка і пастух», «У 6 гадзін вечара пасля вайны», «Гусарская балада», оперы «Фрол Скабееў», «Маці» і «Залатое цяля», балет «Любоўю за любоў» і аперэта «100 чарцей і адна дзяўчына». А яго песні пра сяброўства, развітанне, «Што так сэрца растрывожана», «Маскоўскія вокны» і мноства іншых і сёння гучаць у тэле- і радыёэфіры. І таксама ў гэты дзень, свой 72-й дзень нараджэння, адзначае любімы гледачамі акцёр, народны артыст Расіі Валянцін Смірніцкі. Здымацца ў кіно ён пачаў больш 50 гадоў таму. Прыхільнікі таленту памятаюць ролі акцёра ў стужках «Апошні месяц восені», «7 старых і адна дзяўчына», «Спакойны дзень пад канец вайны». Але іх папулярнасць немагчыма параўнаць са славай, якая нагнала Валянціна Смярніцкага ў 1979 годзе, калі акцёр з'явіўся на экране ў ролі Партоса у фільме «Д'Артаньян і 3 мушкецёра». Сваю зорную ролю ён сыграў яшчэ некалькі разоў, і яна не перашкодзіла артысту здымацца ў іншых карцінах і серыялах. Сёння ў фільмаграфіі акцёра больш 120 роляў, а ў тэатральнай біяграфіі цэлая галерэя рознапланавых вобразаў у Ленкамі, тэатры на Малой Броннай і розных антрыпрызных праектах. А далей у калейдаскопе зноў вернемся да сучасных падзей і накіруемся ў тэлевандроўку. У бліжэйшыя хвіліны даведаемся, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці Магілёўшчыны. Вечарына памяці Уладзіміра Мулявіна прайшла ў канцэртнай зале Магілёў. Вядучыя салісты абласной філармоніі, вядомыя калектывы і выканаўцы ушанавалі памяць вялікага песняра. «Касіў ясь канюшыну», «Белавежская пушча», знакамітыя песні разам з выканаўцамі спявала ўся зала. Удзельнікі вечарыны адзначалі, што песняры занатавалі і увекавечылі саму ідэнтычнасць беларускага характару. Таму сённяшняе пакаленне артыстаў лічыць за гонар дакрануцца да генія, да энергетыкі Уладзіміра Эдуардовича Мулявіна. У Магілёўскім абласным драматычным тэатры ідуць рэпетыцыі новага спектакля «Скарына». Абапіраецца ён на тэкст, які напісаў магілёўскі журналіст Мікалай Рудкоўскі, яго суаўтар, галоўны рэжысёр тэатра Саўлюс Варнас. Гэтая пастаноўка – гісторыя знакавай для нашай краіны асобы, якую ведае кожны беларус. Але ў спектаклі не толькі пра кнігі. Там ёсць пра дачыненне Скарыны з братам, пра першае каханне. Дарэчы, змяя, якую цягне на руках галоўны герой, самая сапраўдная. Пітон Зіна бярэ ўдзел у рытуальнай сцэне пасвяшчэння Скарыны ў тайнае братэрства. Нават без дэкарацыяў касцюмаў сцэна ўражвае. Увесь спектакль – гэта сур'ёзны расповед пра Скарыну, пра сілу яго асобы, пра яго правілы жыцця. А вось у Краснаполлі прайшоў міжрэгіянальны фестываль аматарскіх тэатраў. Тэатральныя вечарыны – традыцыя раёна, дзе старэйшы ў Беларусі народны тэатр. Яго стварылі яшчэ ў 1918 годзе. Сюды заўсёды прыходзілі і прыходзяць людзі розных узростаў і розных прафесіяў. За амаль 100 гадоў існавання Краснапольскага народнага тэатра акцёры і рэжысёры-аматары паставілі сотню спектакляў. На гэтых тэатральных вечарынах самі краснапольцы абралі для пастаноўкі вечна актуальную тэму. Спектакль паводле п'есы Вольгі Сцяпновай пра тое, як у ліфце аказваюцца два мужчыны, што едуць да адной жанчыны. Але калі гаварыць глыбей, п'еса пра тое, як мала ведаюць людзі адзін аднаго, нават калі жывуць побач. Але зразумела, урок для кожнага гледача будзе свой.
Напрыканцы праграмы нагадаем вам, што да заканчэння прыёму заяў на ўдзел у дзіцячым конкурсе Еўрабачання застаецца роўна тыдзень. Сам конкурс пройдзе 20 лістапада ў горадзе Валета на Мальце. Нагадаю, канкурсантамі могуць стаць юныя выканаўцы ва ўзросце ад 9 до 14 гадоў. Сёлета ў правілах конкурсу з'явіліся некаторыя новаўвядзенні. Так, напрыклад, раней юныя канкурсанты павінны былі з'яўляцца аўтарамі ці сааўтарамі сваёй песні, а зараз яны проста павінны прымаць удзел у яе стварэнні. Пасля 17 чэрвеня прафесійнае журы вызначыць дзясятку прэтэндэнтаў на конкурс, а фінальны гала-канцэрт беларускага нацыянальнага адбора пройдзе ў верасні. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп культурных навін можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» у інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».